Привитание, вы глядите канал Свобода Премиум, с вами у празе Дмитрий Гурневич, а на связи со мной из Минску Евгений Пригерман. Привитание, Евгений. Привитание. Евгений, директор Мінська дыялогу, пляцоўкі по дыялогу, як меркавалася, Беларусь, Менск мелася стаць такой пляцоўкай для іншых краін. Гэта прасоваў і Евген з калегамі, і МЗС, у супрацоўніцтве з якім Евгена і ягоных калег неаднаразова абвінавачвалі. Магчыма, сёння яшчэ про это поговорим. Евгений, глядите, вы называете свою пляцоўку Мінскі дыялог, так? Вы фактично были таким лоббистом, как Минск стал пляцоўкой у Сходней Европе, донор стабильности. То, что зараз отбывается, для вас это особисто, это трагедия или нет? Я маю на увазі Беларусь. Вы разумеете, про что я маю на увазі. До речі, формулёўка донора бяспекі гэта зусім не моя, не наша формулёўка, але агулам, безумоўна, тое, што адбываецца, гэта абсалютная трагедыя для Беларусі. Я, калі памятаеце, яшчэ за паўгады ці крыху менш да таго, як пачаліся актыўныя гэтыя падзеі і былі выбары, у прынцыпе, і напісаў такі артыкул, дзе папярэджваў, што калі мы дапусцім такое лабавое сутыкненне паміж аўтарытарнай уладай і пратэстам, які па вызначэнні яшчэ не гатовы дзеля таго, каб перамагчы ў такім сутыкненні, то адзінае, што мы атрымаем, гэта гэтую трагедыю, якая падрыве краіну знутры, а ведаючы, дзе мы знаходзімся з вами, у якіх геапалітычных умовах, і ў першую чаргу гэта абумоўлена беларускай геаграфіяй, давольна лёгка было прагназаваць, што гэта скончыцца геапалітызацыяй сітуацыя. Гэта значыць, што маючы такую аслабленую вельмі унутраным крызісам краіну у тых геапалітычных варунках, якія мы маем і будзем мець, гэта прамая дарога, на вялікі жаль, да дзяржаўнай катастрофы. Я таму менавіта той артыкул тады і пачаў такой фразы о том, што мне даводзілася вельмі часта чуць на розных кшталту міжнародных канферэнцыях, што Беларусь атрымала незалежнасць выпадкова. Вы ведаеце такі наратыў, ён да гэтага часу прысутнічае як у самой Беларусі, так і у міжнародных навуковых асяродках. Так вось я тады і падкрэсліў, што мы маем, напэўна, першы шанец за 30-годдзя даказаць і самім і ўсім, што гэта было не выпадкова. На вялікі жаль, мы пакуль што ідзем да таго, што даказваем, што гэта было выпадкова, і мы не падрыхтаваныя дзеля таго, каб быць паўнавартаснай незалежнай дзяржавай, бо няма унутранай эліты, якая можа дамовіцца паміж сабой і пазбегнуць таго, што на вялікі жаль непазбежнае, калі мы падрываем сябе знутры. Чаму, на вашу думку, той самы МЗС, які выступаў менавіта, это бадай формулёўка Владимир Макей, так, донор стабільнасці Сходняй Европы, так шмат наказалі пра дыялог і год нацыянальнага адзінства, а калі фактычна давялося адрэагаваць на прапановы ці офісу Светланы Ціхановскай, ці кагось іншага, абсалютна цішыня, а ствараецца нейкая, такая, не ведаю, псевдоапазіцыя, або проста нейкі такі дыялогова пляцоўка з Юрыя Воскресенская, который просто, ніхто яго не ўспрымае па іншым баку, ужо, можна сказаць, барыкады ідэалагічныя. Тут два, напэўна, ёсць фактары. Першы, агулам, было б дзіўна чакаць ад аўтарытарнай улады, што яна пойдзе на дыялог з тымі, каго яна разглядае непасрэдным ворагам, і з тымі, хто пайшоў з гэтай уладай на такое лабавое сутыкненне. Па-другое, гэта ўжо больш тэхнічны, другасны фактар. Калі вы паглядзіце на тое, што мелася на ўвазе пад гэтым дыялогам, прытым тое, што казала каманда ці асяроддзе Ціхановскай з самага пачатку, а больш важна тое, што казалі, напрыклад, заходнія краіны, у першую чаргу праз пляцоўку АБСЕ, то пад дыялогам фактычна яны мелі на ўвазе сітуацыю, калі Александр Лукашенко пачынае размаўляць пра свой сыход. І асабліва менавіта такім чынам гэта ўспрымалася ў Менску, бо калі спачатку вы маеце не проста лабавое, але крывавае сутыкненне, і вы памятаеце, што было у нас у першай палове жніўня, і аўтарытарны лідар ідзе на ўсё дзеля таго, каб захаваць сваю ўладу, то любыя перамовы пасля гэтага, гэта нішто іншае, як такі механізм сыходу гэтага самага аўтарытарнага лідара. І зразумела, што не дзеля таго ён ідзе на ўсе абсалютна захады, каб захаваць сваю ўладу, каб потым проста сказаць, окей, дыялог гэта гучыць добра, прышпільна, сучасна, па-еўрапейску, і таму мы яго пачынаем. Так што, гэта, канешне, рэчаіснасць аўтарытарнасці
про якую мне нават здзіўляю, што мы неяк так некаторыя людзі, ну, зразумела, не ўсе цікавяцца і займаюцца палітыкай актыўна, але ну, здавалася, што некаторыя людзі, для іх гэта было адкрыццё, што менавіта такім чынам аўтарытарная ўлада рэагавала. Ну, скажите, ну няўжо, вот, на вашу думку, вот, во ўладзе, у асяроддзі Александра Лукашенко, магчыма, не толькі, там, мистер Маккей, которого называли либералам, якраз сёння мы пробили интервью з Галінай Сенкевічем, который таксама его называл человеком фактично еўрапейскіх поглядаў. Ніхто не пайшоў насустрач, ну не было спробы не націснуць, што гэта ўвогуле немагчыма, скажем, самае вышэйшае кіраўніцтва прымусіць або прапанаваць пайсці хоць на нейкія мінімальныя крокі, паказаць добрую волю і хоць нейкім чынам зменшыць градус напружанасці ў грамадстве. Вы зараз просто неверагодны. Я думаю, калі б гэта было магчыма, гэта б здарылася. Так што, на вялікі жаль, гэта было немагчыма. Гэта, зноў ж такі, тое, пра што я ў тым ліку папярэджваў яшчэ да пачатку ўсіх гэтых падзеяў. Неяк ісці на пэўную, не тое, што там паўнавартасныя дыялогі, кампрамісы, але неяк выбудоўваць камунікацыю можна было на падставе тых працэсаў, якія ішлі ў нашай краіне папярэднія 5-6 гадоў. І зразумела, што шмат што людзям з абодвух бакоў не падабалася. Я размаўляў з прадстаўнікамі, у тым ліку і, ну, так бы мовіць, уладных асяродкаў папярэднія гады. У іх таксама было шмат прэтэнзіяў да таго, што ідуць пэўныя пераўтварэнні, якія не суадносяцца з іх уяўленнямі пра тое, што мусіць адбывацца ў краіне, і яны цяпер мусяць неяк больш адукацыі размаўляць з людзьмі, якіх яны раней лічылі палітычнымі, а можа і асабістымі ворагамі. Але гэта быў вельмі здаровы і добры працэс. Ён, канешне, займаў шмат часу, невядома, чым дакладна ён скончыўся, але шансаў дзеля таго, каб сапраўды мы выбудавалі дзяржаву, якая базуецца на пэўным такім фундаментальным разуменні паміж палітычнымі апанентамі, было больш. А цяпер, калі пайшоў, як я ўжо казаў, гэта лабавое сутыкненне, ну просто было б наіўна чакаць нешта іншае. Евгений, ну гісторыя не любіць, конечно, умоўную ладу. Давайте уявім сабе, што мы вярнуліся, скажем, на год і 2 тыдні наперад да абвяшчэння, скажем, прэзідэнцкай кампаніі. Ну што мелася адбыцца, каб гэта галавое сутыкненне не адбылося, калі Ціхановскі Сергей трапіў за крату, гадавіна была за 3 месяца да выбараў. Ну, Барык там у чэрвені, здаецца, так трапіў. Стыпкалу таксама справа заведзеная. Ну, і гэта была даволі такая вегетарыянская кампанія на самом пачатку. Ну, магчыма, Сергей Ціхановскі дастаткова так радыкальна праводзіў, але ён таксама намагаўся не парушаць закону, там все рабіць паводле правілаў. Што другі бок, вот, ну, той жа мы зразумелі, так, уладу маю на ўвазе, што з іншага боку магло быць не так зроблена, то есть інакш, каб не было гэтага глобальнага сутыкнення. Я пра гэта шмат казаў. Тут ужо пытанне было не перыяда менавіта прэзідэнцкіх выбараў. Нават калі я намагаўся распачаць гэтую дыскусію там за некалькі месяцаў да пачатку выбараў, гэта ўжо, напэўна, было позна. Патрэбныя былі сігналы з абодвух бакоў, што ні адзін, ні іншы бок не хоча ісці на такое сутыкненне, якое паставіць пад пытанне унутраную стабільнасць і дзяржаўнасць, там, суверэнітэт і так далей. І патрэбныя былі сігналы, што кожны з бакоў бачыць у іншым баку ўсё ж такі сваіх суайчыннікаў і такіх жа людзей, якім баліць за Беларусь. Нават вось калі вы паглядзіце на ту рэакцыю, якую я атрымаў на той самы артыкул, ну я проста магу толькі ўяўляць, якія высновы на падставе гэтага зрабілі людзі, якія з'яўляюцца ўладай. Яны проста пабачылі абсалютную нецярпімасць з боку сваіх ідэалагічных апанентаў. І нават, наколькі я ведаю па сваёй камунікацыі, тыя з іх, якія за апошнія 5-6 год таксама лічылі, што ідуць вельмі добрыя, здаровыя працэсы, яны вельмі цешыліся з таго, што мы неяк рухаемся ў правільным накірунку, но яны пачалі сумнявацца, ці можна з тым бокам пра нешта размаўляць, калі першае, што яны хутчэй за ўсё атрымаюць, калі памяняецца ўлада, ну гэта розныя там судовыя працэсы і так далей. Так што у пэўнай ступені нічога не можна было зрабіць. Але з іншага боку, я думаю, што кожны мусіць задацца менавіта гэтым пытаннем, і кожны з тых, хто нават вось у адказ там на мой артыкул ці на іншыя спробы адвяргаў саму ідэю дыялогу. Я думаю, што у пэўны момант, калі мы пабачым, да чаго прывядзе гэтая трагедыя для краіны, кожны з гэтых людзей мусіць паставіць перад сабой пытанне, які яго ці яе асабісты ўнёсак быў у гэтую трагедыю, ці паспрабавала ён ці яна, як у вядомым фільме, зрабіць хаця б нешта. Ну, чаму, на вашу думку, сёння ўлада не можа проста спыніць рэпрэсіі, которые адбываюцца, каб паказаць некую, скажем, добрую волю
у якую я прызнаюся шчыра вот па назіраннях, да, экспертскім меркаваннем уже мало хто ў прынцыпе і верыць, это некая самая мінімальная частка людзей можа верыць у такое. Але тым не менш вот чаму б, напрыклад, не спыніць хаця б гэтыя справы, так, уже ладно, там не гаворка про то, каб хутка тых людзей вызваляць, але прынамсі не працягвацца, здаецца, просто это ўсё раскруцілася, гэты махавік, яго ўжо не спыніш. Ну, таму што так адбываецца заўсёды. Калі вы маеце спробу рэвалюцыі, якая няўдалая, то за гэтым ідзе контррэвалюцыя. Гэта вось класіка жанру, так бы мовіць. Гэта мы назіралі шмат у якіх краінах, шмат у якіх гістарычных перыядах, і мы гэта на вялікі жаль назіраем цяпер, і зноў ж такі гэта проста было відавочна, што будзе менавіта так. Я таксама спадзяюся, што ўлада спыніцца. Я таксама намагаюся нейкія праводзіць паралелі, напрыклад, з 2010 годам, вы памятаеце, тады таксама былі шмат у чым падобныя працэсы, просто што выбух вось гэтай пратэснай энергіі і ўвогуле маштаб крызісу быў зусім іншы. Тады ўладзе спатрэбілася на колькі там, умоўна кажучы, груба кажучы, год недзе на тое, каб, як Лукашенко любіць казаць, зачысціць все в асфальт, закатаць все в асфальт. Вот. То цяпер выглядае так, што спатрэбіцца больш, хаця просто таму, што выбух гэты больш сур'ёзны. Я правильно разумею, што вы перакананы ў тым, што гэта яшчэ можа вярнуцца на папярэднія рэйкі, што Александр Лукашенко будуць успрымаць як, ну, скажем, легітымнага кіраўніка, паслы ўручаць яму даверчыя граматы? Ну, гэта вы ўжо задаеце іншае крыху пытанне, так? Магу адказаць і на яго. Я думаю, што вярнуцца цалкам на папярэднія рэйкі будзе вельмі цяжка. Гэта абсалютна відавочна. Але калі Александр Лукашенко будзе заставацца тым чалавекам, які кантралюе сітуацыю і прымае рашэнні, якія з'яўляюцца канчатковыя для гэтай краіны, ну то так ці інакш, і зноў ж такі гэта заўсёды здаралася ў гісторыі, будуць шукацца нейкія варыянты дзеля таго, каб наладжваць узаемаадносіны. Іншая справа, што я думаю, што мы у любым выпадку пасля гэтага прэзідэнцкага сроку, невядома, калі ён скончыцца, ці то папярэдні, ці то у адпаведнасці вось з тымі нормамі, якія існуюць, але мы пабачым нейкія сур'ёзныя змены, у тым ліку такога тытульнага характару, то бок, хутчэй за ўсё, імя прэзідэнта ў Беларусі будзе іншае. І гэта таксама можа будзе выйсце з гэтай сітуацыі, хаця якая менавіта роля Лукашэнкі будзе пасля гэтага, ну, мы пабачым. Вялікая верагоднасць, што менавіта ён будзе про гэтыя працэсы, которые адбываюцца ў сувязі там са зменамі Констытуцыю, з гэтым дэкрэтам пра Раду бяспекі. На вашу думку, якая вось асноўная мэта? Все-таки адны кажуць, што зацягванне часу, іншае, што магчыма цалкам перадача там падкантрольнаму некаму чалавеку, можна кажучы, ну там кажу, Караніку ці Караеву, ці камусьці іншаму. Ну, гэта была жарт, хутчэй за ўсё, больш што Караев, здаецца, нават і не можа прэтэндаваць на гэта. Ну, не пра гэта гаворка. Я не ведаю, і я думаю, што і сама ўлада зараз знаходзіцца ў такім стане рэагавання. То бок яна вось адказвае на тыя выклікі, якія існуюць, і рэагуе на сітуацыю, якая таксама змяняецца, а як мы бачым, яна змяняецца вельмі хутка. Таму, напэўна, ёсць проста агульнае нейкае разуменне таго, што, ну, так бы мовіць, будуць канстытуцыйныя перамены, ёсць абсалютна дакладная мэта, каб у выніку гэтых канстытуцыйных пераменаў і цяпер ужо пасля вось гэтага лабавога сутыкнення ў грамадстве улада гарантавала сабе механізмы захавання гэтай самай улады ў любых канфігурацыях, якія надалей будуць. Але вось як дакладна гэтай канфігурацыі выглядаць будуць, ну, я думаю, што гэта у тым ліку будзе вырашацца паступова. Хаця некаторыя рэчы вы ж чуеце, бачыце, што сыходзіць там з гэтай канстытуцыйнай камісіі, то бок некаторыя рэчы ўжо больш-менш зразумела. Давайте больш агульныя філасофскія разважанні зараз дапусцім. Скажыце ўвогуле, як вы, на вашу думку, як эта сітуацыя, эта палітычны крызіс можа вырашыцца? Ну, тут, напэўна, ёсць розныя варыянты яго вырашэння. Я аналітычна да ўсяго гэтага падыходжу, таму я не хачу тут разважаць наконт таго, як я лічу было б правільна, але, як я ўжо казаў папярэдне, у пэўнай ступені вось нейкі плюс для тых, хто аглядае Беларусь у тым, што, ну, вельмі, на мою думку, лёгка разумець такія базісныя рэчы і тэндэнцыі і магчымасці таго, як тыя ці іншыя падзеі будуць развівацца. Так вось, з гэтага разумення улада, зноў ж такі выкарыстоўваю гэтае паняцце, у лабавым сутыкненні перамагла, ну, бо дастаткова было б дзіўна, калі б аўтарытарны рэжым, які мае такі ўзровень рэпрэсіўнай машыны і які падтрымліваецца Расіяй, калі б ён не перамог. Вось цяпер
яму трэба з разуменнем таго, што ёсць палітычны крызіс, і зразумела, сітуацыя ўжо не вернецца якасна да таго, якой яна была. Цяпер трэба аўтарытарнаму гэтаму рэжыму і захаваць уладу, захаваць сваю поўную дамінацыю, і пры гэтым неяк усё ж такі рухацца наперад. Таму я думаю, што вось пакуль што, калі зноў не будзе нейкіх сюрпрызаў такіх велізарных, то выглядае так, што вырашэнне гэтага крызіса будзе ў тым, што будзе трансфармавана у чымсьці перафарбавана палітычная сістэма, сутнасць яе у большасці застанецца той жа, што і ёсць, але праз нейкія такія тэхнічныя інстытуцыйныя змены улада прапануе нейкую новую мадэль, і яна проста не будзе ніякіх іншых выйсцяў, акрамя як яе прыняць. Але гэта ўжо сыход Александра Лукашэнкі з улады, пачатак працэсу яшчэ все-таки не. Гэта ў любым выпадку гэта ўжо нейкая трансфармацыя і пэўны пачатак транзіту. Бо калі чалавек колькі там 20 чымсьці год знаходзіцца на пасадзе прэзідэнта і потым пасада змяняецца, гэта ў любым выпадку пачатак транзіта. Толькі быў, правда, кейс Пуціна, вы памятаеце, там было па-іншаму, але тут паралелі не зусім такія былі правільныя. То бок хутчэй тут ўжо паралелі з Казахстанам, дзе таксама быў амаль што пажыццёвы лідар, але ён ўсё ж таки фармальна прапіску сваю змяніў. Я думаю, што нешта пра такое будзе весціся гаворка ў нас. Хутчэй за ўсё. Евгений, скажите, а на вашу думку, ці могуць еўрапейскія з амерыканскія вуглы заходнія санкцыі паплываць на рэжым, на тое, каб ён больш згаворлівым стаў, менш такім жорсткім, ці гэта не беларуская гісторыя вуглы? Могуць, конечно, але як я паўтараю шмат разоў, непростыя механізмы, якія сёння задзейнічаюць. То бок, калі разлічваць, што санкцыі прывядуць да менавіта такіх вынікаў, то я просто не бачу ніякіх падставаў, ніяк на падставе нашага эмпірычнага досведу. Мы ўжо ж ведаем, шмат разоў санкцыі вводзіліся, хай там і людзі заўсёды кажуць, асабліва апазіцыйныя палітыкі, што раней уводзіліся неправільныя санкцыі, іх было недастаткова, цяпер трэба больш, яны будуць больш дзейнічаць. Я просто не бачу механізмаў, якія праз павелічэнне гэтага ціску прывядуць да пажаданых вынікаў. Яны прывядуць... Крызіс у эканоміцы, напрыклад, страта нейкіх рынкаў на захадзе. Урэшце рэшта, магчыма, ціск таксама на ўладу з боку людзей, якія, у тым ліку, дзякуючы этой уладзе, змаглі зарабіць вялікія грошы. Не будзем хаваць, ёсць все-таки прыбліжаныя людзі, магчыма, там, кашалькі не істотна, але все-таки дзякуючы сістэме гэтай, которая узбагаціліся. У нас для гэтага ёсць навука, каб нам паказваць, што з'яўляецца, так бы мовіць, wishful thinking, а што з'яўляецца магчымасцю. Вось навука нам кажа, я падкрэсліваю, зноў ж такі, не толькі на падставе беларускага эмпірычнага матэрыялу, а ёсць яго дастаткова, але і на падставе вялікай колькасці іншых краінаў, што вось так яно не працуе. Нават калі вы паглядзіце на гісторыю санкцыяў, калі ўводзіліся санкцыі, такія татальна эканамічныя, а недзе да пачатку 90-х гадоў ці да канца 80-х гадоў менавіта вось гэта былі дамінуючыя санкцыі, то нават тады, а такія санкцыі, я падкрэслю, звычайна ўводзіліся рашэннем вялікай колькасці краінаў, там, праз аан ці не праз аан, так вось нават тады толькі 1/3 гэтых санкцыйных удзеянняў была неяк эфектыўнай. А в умовах Беларусі, калі ёсць Расія, якая з'яўляецца ключавым партнёрам, якая абсалютна відавочна падтрымлівае не таму Лукашэнку, што ён ім падабаецца, таму што яна менавіта такім чынам успрымае свае нацыянальныя інтарэсы, то верагоднасці на тое, што гэта зараз нейкім дзіўным чынам спрацуе, амаль што няма. Я тут магу вельмі хуценька вам прывесці таксама такі прыклад. Вось вы памятаеце, калі ў першы раз уводзіліся вось гэтай амерыканскія санкцыі, якія потым былі замароджаныя, цяпер яны размаражваюцца, гэта там было у прамежку паміж 2006 і 2008 гадамі. Так вось у Менску усе былі ўпэўненыя, што за амерыканскім рашэннем паследуе гэтак жа рашэнне еўрапейскага звязу. Бо ў Менску, у прынцыпе, у уладных калідорах ёсць такое уяўленне, што еўрапейскі звяз гэта такі, ведаеце, другасны гулец у параўнанні з амерыканцамі, таму калі амерыканцы нешта прымаюць і пачынаюць ціснуць, патрабаваць, то еўрапейцы заўсёды ідуць на саступкі. Так вось тады, калі была татальная ўпэўненасць у Менску, што еўразвяз пойдзе такім жа шляхам, а гэта значыла проста неймаверны удар па беларускай эканоміцы, тады гэта было яшчэ ў навінку. Так вось, калі вашы такія чаканні спраўджваліся на практыцы, Мінск бы тады б ужо адразу пачаў шукаць нейкія магчымасці дамовіцца, выйсці кудысьці.
і гэтак далей. А насамрэч тое, што адбывалася, Менск просто пачаў вельмі хуценька рыхтавацца не столькі там да адказу нейкага, а да таго, як ён будзе жыць вось у новых умовах санкцыйных. І нават думкі не было, нават на сур'ёзным узроўні ніхто не абмяркоўваў, як бы гэта зрабіць саступку заходнееўрапейцам. Так што я не бачу зноў ж такі падставу, чаму гэтым разам будзе інакш. Я как раз хотел спытаться про Россию, которую вы уже узгадали. Александр Лукашенко тройчы уже встракался с Путиным с початку этого года. И вот ты информации медийные, такие стиплые, там купались у моря, нечто ели разом, куда-то ходили, катались на санках. На вашу думку, все ж таки, якая вот головная интрига этих встреч? Потому что нам, громадству, журналистам, ну ничего про это не говорится. Ну никто ж не будет верить про то, что головная встреча это там некая там подписание другого траншу кредита выплаты, которые и так, в принципе, зразумелы, видовочные. Для этого не треба строкаться лидером, або там одному президенту, другому уже, видать, было, как многие кажут. Ну я думаю, что здесь все достаточно зразумела наконт того, что там абмяркоўваецца и чему такие частые встречи. Ну, вы памятаеце, што напрыканцы 2018 году тады яшчэ прэм'ер-міністр Расіі выступіў з тым, што стала вядома як і ультыматум. Ён быў у берасці і тады сказаў, што нам трэба вызначыцца. Мы як бы працягваем паглыбляць нашу двухбаковую інтэграцыю праз тое, што напісана ў дамове 99-го года, ці мы пераходзім на цалкам міждзяржаўныя нейкія новыя стасункі. Ну, зразумела, усе выбралі першы варыянт і пачаўся працэс перамоўны. 2019 год, вы таксама, напэўна, памятаеце уся гэта гісторыя з дарожнымі мапамі, і недзе напрыканцы 19-го, пачатку 20-го года фактычна гэты працэс спыніўся. Вот тады Лукашенко абсалютна ўпэўнена сябе адчуваў, каб сказаць не на ўсе тыя прапановы, якія ён лічыў могуць пашкодзіць беларускаму суверэнітэту, ну а разам з суверэнітэтам яго асабістай татальнай уладзе, так? І тады было відавочна, што Расія таксама ўзяла гэтую паузу, каб паглядзець, у якім стане Александр Лукашенко выйдзе з прэзідэнцкай кампаніі, і таксама відавочна, што Расія была зацікаўлена тым, каб ён выйшаў паслабленым, значна паслабленым. Ну, вось гэта якраз такі такім чынам атрымалася, напэўна, нават у большай ступені, чым разлічвалі ці чакалі ў Маскве. Ну і вось цяпер адбылося вось тое, што і мусіла адбыцца, бакі вярнуліся да гэтых перамоваў, вы ведаеце. Вось, і таму, сканчваючы гэтую гісторыю, гэта і ёсць галоўны прадмет тых перамоў, якія адбываюцца ў Сочы. Манёўраў Лукашэнкі не то каб не засталося, ён працягвае намагацца казаць не, але рабіць гэта вельмі цяжка цяпер. Я вось часам прыводжу такую аналогію, што раней у яго было меню ў рэстарацыі на 10 сторонок, ну цяпер добра, калі ёсць одна сторонка. Вось, і таму вось менавіта пра гэта яны размаўляюць у першую чаргу. А там комплекс пытанняў, як вы таксама разумееце, вельмі шырокі. И еще вы про гульца, про которого мы не говорили, про белорусский народ, потому что фактично весь этот кризис, но не спровокованный им, а все-таки в неким сенсе он стал таким запальником, так, этой воли, этих протестов. Скажите, калі ласка, вот на вашу думку, есть еще вероятность, что менавіта люди, ці там массовыми выходами, ці некими іншими мирными акциями, магчыма не мирными, могут примусить Александра Лукашенко сысці. Мноства неких планов публикуется, апошні вот план перамога от Байполу, там стварэнне неких групп по 3 человека на умоўны день X. И гэта уже больше такая, конечно, радикализация. Ці гэта штосьці тое, чаго боится ўлада? Ну, гэта то, чаго мы з вами мусім баяцца, я думаю, что потому что калі адбудзецца менавіта радыкалізацыя, ну то кроў будзе вялікая. І зноў ж такі ёсць з аднаго боку аўтарытарная ўлада, якая узброеная па апошнім, як там раней казалі, апошняму слова тэхнікі, так? Вось, і ёсць, ну, нейкія там групоўкі, невядома, ці ёсць яны, ці будуць, якія, зразумела, могуць нешта распачаць, але наступцы, вы ж бачыце, якія наступцы цяпер, ужо колькі людзей жыццё страціла, колькі людзей знаходзіцца за кратамі, колькі сямей так ці інакш сутыкнуліся з гэтым, колькі людзей з'ехалі з Беларусі. Ну вось уявіце сабе, што будзе, калі пачнецца нейкі супраціў проста са зброяй. Агулам жа кажучы, там, хутчэй вяртаючыся да тэмы мірнага пратэсту, ну, глядзіце, зноў ж такі, у мінулым годзе адбылося проста неверагоднае узбуджэнне грамадства, і вось гэтай узрыў проста пратэснай энергіі, які раней ніколі не адбываўся. Некаторым людзям, якія не вельмі добра разумелі ситуацию, и что як разгортваецца, нават падалося, што вось як бы мы перамаглі, я атрымліваў тут вялікую колькасць
розных паведамленняў ад сяброў, ад розных людзей, што вось, маўляў, дыпламатаў некаторых, маўляў, усё, віншуем, рэвалюцыя перамагла. Ну, зразумела, гэта зусім было не так. Але да чаго я гэта кажу? Што нават калі тады, калі шмат каму ў грамадстве, нават камусьці у асяродках улады паказалася, што сапраўды Александр Лукашенко падае, ён не ўпаў, то як ён упадзе цяпер? Толькі ў тым выпадку, калі тыя фактары, якія не далі яму ўпасть тады, будуць неяк зменены. Нешта з імі зробіцца. Я думаю, што грамадства все ж таки больш радыкальна зараз настроена, это па-першае, па-другое, і колькасць людзей незадаволеных уладай, на думку абсолютно обывателя, так бы назіранняў, і, в прынцыпе, сацыялагічныя даследаванні, которые рабіліся, там, Chatham House, што гэта все ж таки не на карысць Лукашэнкі ідзе. Не, так якраз таки сацыялагічныя даследаванні, у тым ліку тыя, што я бачу закрытыя, яны якраз таки паказваюць крышачку іншае, я б сказаў. Яны паказваюць, што ва ўмовах, калі не адбылося хуткай перамогі пратэста вось у такім сутыкненні, ўсё большая колькасць людзей пачынае устрымлівацца ад удзелу ў пратэстах. Бо яны бачаць, што ёсць нейкія... У пратэстах так, але все-таки яны все равно, прабачце, я справлю, просто все равно гэтыя людзі ўжо не прыхільнікі ўлады. Так яны і раней, хутчэй за ўсё, не былі прыхільнікамі ўлады, але што? Вось раней у пазіцыі, вы ж памятаеце, была такая павер'е, што калі 100 000 людзей выйдзе на вуліцу, то раптам улада неяк разваліцца. Ну вось у мінулым годзе, хутчэй за ўсё, выйшла больш, але улада там, дзе была, там і застаецца. І мы бачым, што ўлада дэманструе абсалютна адкрыта, што не асабліва хвалюе, што там шмат хто з людзей думае, так? Таму вось я вяртаюсь да свайго галоўнага тэзісу. Ёсць два абсалютна відавочныя фактары, якія зрабілі немагчымымі перамогу пратэста ў мінулым годзе. Гэта падтрымка Расіі, і гэта тое, што я, умоўна кажучы, называю вакуум лідарства. То бок, калі вось такі абсалютна сапраўды унікальны пратэст не мог ніяк сябе перавесці з вось гэтай энергіі пратэснай у палітычнае нейкае дзеянне, ў палітычную стратэгію. Менавіта таму, чаму была коордынацыйная рада, пазней былі спробы і арышты, і, в прынцыпе... Не, ну, слухайце, лідарства гэта не проста там назвацца кімсьці, гэта нейкае дзеянне, так? Гэта тое, калі людзі бяруць на сябе адказнасць, прапануюць нейкі там шлях вырашэння, і гэты шлях вырашэння, ён рэалістычны. Гэта не проста, што давайте там пойдзем в онлайне, прагаласуем, ці там я патрабую, раблю ультыматум, які толькі паказвае, што у цябе няма ніякага фактычнага ўплыву на тое, што адбываецца там. Ты не можаш нават зрабіць стачку ніякую. Ну, тады, пра што можна казаць? То бок, я зараз не абвінавачваю нікога, я проста канстатую, зноў ж такі, аналітычны факт. То бок, вось гэтых фактараў як не было, так я не бачу, якім чынам яны могуць паўстаць цяпер. І таму не бачу падставу чакаць, што будзе новы нейкая хваля пратэстаў, якая зменіць якасна сітуацыю. Яшчэ два пытанні да вас. Адно, ці вы ведаеце, магчыма, нейкія свае назіранні, ці, магчыма, вы ведаеце нейкія вынікі, вы узгадвалі нейкія зачыненыя пытанні, які сёння рэальны, на вашу думку, рэйтынг улады? Ну, цяжка сказаць. Тое, што я зачыненае бачу, гэта рабілася, так бы мовіць, з заходняга боку. Просто там атрымаліся такія вынікі, якія, наколькі я зразумеў, калі я правільна зразумеў, не былі, не выглядалі вельмі добра вось у тых варунках, якія былі напрыканцы мінулага года, таму публічна пра іх не казалі. Ну, я думаю, што, зразумела, узровень падтрымкі ўлады ён нізкі ў параўнанні з тым, што было там 5-6 год таму, але гэта ж самы відавочна, што гэта не 3%, пра якія мы тут так... Ну, каля 20 былі такі нейкія лічбы адкрытых. Не ведаю, то бок, я ў прынцыпе не сацыолог, я ж галоўным чынам займаюся знешняй палітыкай. Так, але, магчыма, вы бачылі, паказалі. Цяжка казаць, нешта. Ну, і апошняе пытанне, паколькі ўжо вас шмат разоў звязвалі з міністрам Макеем, што вы там быццам бы і для яго працуеце ў тым ліку. Ці вы ведаеце пра настрой ввогуле зараз у МЗС і міністр самога Макея, магчыма, нейкія інсайды, ладно, не будзем пра міністра Макея. Ввогуле, чым зараз можа займацца міністэрства ў такой атмасферы і на што там людзі разлічваюць? Ну, на што разлічваюць? Людзі, я так разумею, хтосьці, прынамсі, працягвае выконваць тую сваю працу, якая магчымая ў тых варунках, якія сёння існуюць. І зразумела, што магчымасці ў такіх менш, зразумела, што шмат што змянілася, і прынамсі на заходнім накірунку цяпер ужо не дыялог змястоўны, а вось абмен абвінавачваннямі і гэтак далей. Ну, але калі людзі засталіся, то, напэўна, шмат хто з іх яшчэ лічыць, што яны могуць
зрабіць нейкі ўнёсак у тое, каб дапамагчы гэтай краіне прынамсі застацца незалежнай. И все ж таки самая апошняя звычайная практика такая абяцаць, што апошняя, потом еще одну задаваць. Менск это ўвогуле яшчэ можа разглядацца як некая дыялоговая пляцоўка, ну, для іншых гульцоў. Тут гаворка про тое, што нават кантактная украінская група магчыма пакіне Беларусь. Ці гэта ўжо зачыненае пытанне і кропка на этом стаіць. Все, Менск. Я думаю, што асабліва калі прафесійна на гэта глядзець, ну то бок я маю на ўвазе не з пункту гледжання цякучай палітыкі, з пункту гледжання нейкай экспертызы вакол рэгіянальнай бяспекі, конечно, тут не ўсё так проста. Менск жа паўстаў гэтай пляцоўкай не таму, што камусьці захацелася, а хтосьці там, скажем, дыпламатычна эфектыўна згуляў, і таму вось сустрэліся менавіта тут, а не недзе яшчэ. Зразумела, што перамовы па Ўкраіне ў тым ліку былі з-за таго, што лагістыка добрая была і падыходзіла ўсім бакам, і плюс некаторыя там палітычныя фактары згулялі. Але больш у шырокім кантэксце вартасць Мінска для рэгіянальнай бяспекі была ў тым, што гэта фактычна адзіны гулец у рэгіёне, які, сыходзячы абсалютна і выключна са сваіх інтарэсаў, намагаўся гуляць, ну, мы так гэта кажам, на паніжэнне рэгіянальнай эскалацыі сітуацыі рэгіянальнай бяспецы. І у прынцыпе ўсё гэта застаецца. Вось мы не так давно выдалі такое даследаванне, дзе намагаліся у тым ліку адказаць на гэтае пытанне, паразмаўляўшы шмат з кім, у тым ліку беларускіх дзяржаўных органаў і дыпламатаў заходніх краінаў, з Расіі. У прынцыпе ўсё гэта застаецца. То бок Мінск стратэгічна застаецца зацікаўлены ў тым, каб гуляць менавіта на зніжэнне гэтай напружанасці ў рэгіёне, бо калі напружанасць будзе ўзрастаць, Менск гіпатэтычна першы, хто у выпадку нейкага канфлікту вось гэты канфлікт займе на сваёй тэрыторыі, і зразумела, што хутчэй за ўсё не мы з кімсьці будзем тут ваяваць, ну а галоўныя геапалітычныя гульцы. І гэта, падкрэслюю, стратэгічна застаецца. І гэтак жа сама застаецца стратэгічна разуменне, прынамсі ў некаторых колаў тых, хто займаецца бяспекай і на захадзе, і ў Расіі, што, у прынцыпе, пазітыўную роль Мінск мог бы згуляць, і ў пэўнай ступені ўсё ж такі нават цяпер мог бы неяк суаднесці вось у пазітыўным такім рэчышчы інтарэсы і захада, і Расіі. Але зразумела, што палітычны кантэкст зусім іншы, таму што я вам зараз гэта кажу, напэўна, вы мне нават не верыце, думаеце, тут прыдумляю нешта. І, напэўна, шмат хто з нашых гледачоў, які, ў прынцыпе, не спецыялісты па гэтых пытанняў, і не толькі таму, што не спецыялісты, але таму, што не камунікуеце проста як бы з коламі, якія не толькі пра палітыку думаюць. Так што вось, ну, падкрэслюю, стратэгічна яшчэ пакуль не ўсё змянілася, некаторыя шансы на гэта ёсць, але калі надалей будзе нарастаць і ўнутры эскалацыя краіны, і вакол краіны, вось гэтыя ўсе рэчы паміж Расіяй і НАТО, то, конечно, мы вельмі хутка можам проста ўвогуле у новую эру уступіць, і там будзе ўсё інакш. Дякую вялікі. Нагадаю нашим глядачам, що моїм гостем був директор Менського діалогу Євгеній Пригерман, а для вас працював Дмитрий Гурневич у Празі. Ви глядели канал Свобода Преміум. Будьте разом з нами і заставайтеся со свободою.